ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Христос воскрес! Справдив воскрес! Вітаю вас усіх, брати і сестри. Радуємося і святкуємо у Воскресіння нашого Збавця. Я падчас гэтай святой мши молюся за всю нашу парафію. Хай Бог нам благословляє. Просим так само об житті вічним для усіх померлых наших парафіянов. Каб мы могли годно удзельнічаць у гэтай святой Евхарыстыі, перапросім Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсюди Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вам, брати і сестри, молиться за мене, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Боже, Ты ў сённяшні дзень праз Твайго адзінароднага Сына перамог смерць і адчыніў нам брамы ў вечнасць. Учыні, просім, каб, святкуючы ўрачыстасць з мёртвых паўстання Пана, мы былі адноўленыя Святым Духам і ўваскрэслі да новага жыцця у святле вечным. Праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога,
Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі пасля хросту, абвешчанага Янам. Як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарету, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богом, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богом суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае». Гэта Слова Божие. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навекі міласэрнасць ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць ягоная. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўнае было ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім. Читання послання святого апостола Павла до Колосянаў. Браты, калі ж вы уваскреслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христус сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное. Бо вы памерлі, і жыццё вашае схавана з Христом у Богу. Калі ж з'явіцца Христос,
жыццё ваше, тады і вы з'явіцеся разам з ім у хвале. Гэта Слова Божае. Радостное свято, пасхальная квяры, верные приносят прославлення дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грехи провины. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у воскрес живый он, годе быть тревозе. Гэтаму анёлы сведками там стали, толькі полотно ды вопраткі ляжали. У воскрес жо Христос, Бог мой і надея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пасха наша Христос, аквяраваны за нас, Таму будем святкаваць у Пану. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пашлі да магілы. Пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай, не з палотнамі яна ляжала, а асобна скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, бискуп Казимир Великоселец
скіраваў да нас пастырскае пасланне. Называецца «Ну воскресение Христа. Надея на вечное жыццё». Глыбокапаважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры, чарговы раз мы адзначаем галоўнае хрысціянскае свята Вялікдзень. Урачыстасць Пасхі канцэнтруе нашу ўвагу на асноўнай таямніцы хрысціянскай веры. Пра яе вырашальнае значэнне напісана ў пасланні да Карынцянаў. Калі Христос не ўваскрос, то марнае і прапаведанне нашае, і вера вашая марная. І вы далей знаходзіцеся ў грахах вашых. Уваскрасенне Езуса пераконвае нас, што ў змаганні са злом і смерцю апошняе слова заўсёды застаецца за Богам. Азіраючыся на гісторыю збаўлення чалавецтва, мы можам зразумець, што ўсё святое Пісанне канцэнтруецца вакол асобы Езуса Хрыста, які памёр і ўваскрос. Бо ў падзеях Пасхі Христовай спаўняюцца ўсе абяцанні Бога. Мы верым, што Христос сваёй крывёю вызваліў увесь свет ад ярма граху і смерці і ўваскросшы даў нам надзею на удзел у вечным жыцці ў супольнасці святых. Пасха для вернікаў – гэта гарантыя ўваскрасення да новага жыцця ў міры, справядлівасці і бясконцай славе. Слова «Пасха» азначае пераход. Бог вывеў ізраільскі народ з егіпецкай няволі, і гэты пераход з палону на волю яўрэі сталі святкаваць кожны год. Па дарозе ў абяцаную зямлю Бог даў свайму народу закон, запаведзі, пералік якіх пачынаецца словамі «Я пан Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай з дому няволі». Захаванне запаведзяў выводзіць нас з палону граху да свабоды Божых дзяцей. Уваскрасенне Езус адкрывае нам, што цялесная смерць – гэта яшчэ не канец. Таму адзінае, што нас павінна хваляваць, гэта каб мы не апынуліся ў стане духоўнай смерці. Смерць у такім сэнсе азначае жыццё, аддаленае ад Бога. Духоўная смерць пачынаецца з цяжкага граху, свядомага, дабравольнага і прамога парушэння Божых запаведзяў. Цялесная смерць – гэта толькі брама, за якой ідзе працяг таго, што мы абралі на зямлі. Уваскрэснуць з мёртвых азначае выбіраць Божы спосаб жыцця, які пачынаецца праз жыццё ў Божай ласцы. Радасная навіна або воскресенне Езуса заключаецца ў тым, што мы ўжо тут, на зямлі, удзельнічаем у вечным жыцці. Дзякуючы воскресенню Христа ў кожным верніку ёсць зерня ў воскресення. Падобна да таго, як падчас Еўхарыстыі мы цэлебруем не новую ахвяру крыжа, а складаем тую самую адзіную ахвяру, прынесеную Христом, таксама і ў воскресення ўжо дзейнічае ў нас, калі мы прымаем Христа і падтрымліваем жывыя адносіны з ім. Ужо больш за год людзі свету перажываюць роспач і неўпэўненасць у сваёй будучыні. Пандэмія каранавіруса яшчэ раз паказала, якое крохкае існаванне чалавека нават у эпоху сучасных тэхналогій. Нябачны воку вірус уціхамірвае людскую пыху. Гэты вірус прынёс бяду ў нашыя дамы і на нашыя вуліцы. Нам можа здавацца, што Бог маўчыць, пакуль церпяць невінаватыя. Христос вучыць нас з годнасцю пераносіць цярпенне, і Ён неабыякавы да нашых жыццёвых клопатаў. Пустая магіла, у якую паклалі цела Езуса, сімвалізуе мост, які пабудаваў Христос. Мост паміж смерцю і жыццём, паміж роспачу і надзеяй. Ідучы шляхам Месіі, мы таксама можам будаваць масты еднасці нават там, дзе гэта здаецца немагчымым. Мы спадзяёмся на тое, што пасля смерці нас не чакае небыццё. У воскресенне гэта мост, які вядзе па-за межы смерці. Ад нас залежыць,
Ці захочам мы, каб кожны жыццёвы выбар набліжаў нас да жыцця з Богам, бо цялесная смерць можа адкрыць нам Божае валадарства ў поўнай меры. Там, дзе ёсць падзевы, мы можам быць творцамі гармоніі, прабачэння і паяднання. Праз гэта мы будзем сведчыць пра надзею ў васкрасенні і любоў Хрыста да кожнага чалавека не толькі на словах, але і праз учынкі. Сіла ў васкрасення, атрыманая падчас хросту, дзейнічае ў нас, калі ў нас ёсць гатоўнасць любіць, ісці за нашым Панам, калі мы маем настойлівасць у ахвярнасці дзеля іншых, вернасць памкненням сэрца, якія дапамагаюць нам перадольваць эгаізм. Чалавек носіць у сабе вобраз нябачнага Бога, а таму праяўленне любові да бліжняга паказвае, наколькі мы любім нашага адзінага Айца ў небе. Памятайма, што праз сваё ўваскрасенне Христос запрашае нас стаць больш чалавечымі. Езус перасцерагае нас ад такой формы веры, калі чалавек толькі кліча «Пане, Пане», але насамрэч не выконвае волю Бога, бо ігнаруе патрэбы сваіх братоў і сясцёр. Любоў да Бога і да бліжніх патрабуе канкрэтнага выражэння ў словах і справах. Асабліва прашу бескарысліва дапамагаць тым у нашай светлай бацькаўшчыне, хто цяпер прыгнечаны жыццёвымі абставінамі і не можа або сароміцца папрасіць аб дапамозе. Што б ні адбывалася вакол нас, не бойцеся рабіць дабро. 13 красавіка 1991 года святы Ян Павел II аднавіў структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі. Гэта стала магчымым дзякуючы адвазе тых вернікаў і пастраў нашай зямлі, якія ў часы пераследу не гублялі надзею Богу, якія захавалі і перадалі веру ў Бога наступным пакаленням, якія не толькі з пакорай чакалі ў васкрасення касцёла, давяраючы словам Хрыста, што брамы пякельныя не перамогуць яго, але і дзейнічалі. Вучылі дзяцей маліцца, патаемна рыхтаваліся да сакраментаў споведзі і камуніі, да сужанства, да святарства, клапаціліся аб вяртанні касцёлаў. Ёсць і ў наш час тыя, хто дзеля дабра іншых рызыкуе сваім грамадскім становішчам і нават жыццём. Дарагія браты і сёстры, я хачу падзяліць з вамі радасць у васкрасення Пана, але разумею, што сёлета не ў кожнай сям'і велікодная радасць будзе поўнай. Горача прашу Бога, каб Ён у сваёй міласэрнасці дапамог усім нам, пастарам і вернікам, супрацьстаяць выклікам нашага часу. Кожная цемра змяняецца святлом. Разам з вамі малюся аб гэтым святле. Беларуская паэтка Ларыса Геніуш у адным са сваіх вершаў напісала: «Христос уваскрос з крыві і болю, каб светач праўды не пагас. Няхай не пагасне праўда ў нашым грамадстве, няхай яно ідзе за Христом, бо Ён дарога і праўда і жыццё». Дарагія браты і сёстры, жадаю вам радасці і надзеі, якую нясе ў воскрослы Христос. Будзем разам спяваць радаснае «Алелюя», праслаўляючы Бога за тое, што мы ўжо нясём у сабе частку неба. Віншую каталікоў тых хрысціянаў, якія сёння адзначаюць гэтае свята. Віншую нашых братоў праваслаўных, якія цяпер падчас Вялікага посту рыхтуюцца да святкавання пасхальнай таямніцы. Дарагія праваслаўныя і ўсе людзі добрай волі, аб'яднаўшы нашыя намаганні, мы можам быць знакам адзінства і надзеі для свету. На радаснае і плённае перажыванне Вялікадня ад усяго сэрца вас благаслаўляю. Біскуп Казімір Велікаселец, апостальскі адміністратар седы ваканты Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога.
всеми веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправного от соправного, один сутного Отцу, и Он для нас, людей, для нашего избавления, шел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, как Он скимпиваться, был замученный и похованный, на третий день воскрес, поводле Писания, ушел на небо, теперь сидит живых и померлых, Яго владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, и Святого Сына ходит, Он возвратит Отцу Сына, належит похваление и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, знаю один их рост для отпущения грехов, спасения помилуй и життя вечного Богородице. Аминь. У гэты дзень у воскресення Пана, полные хвалы и радости для усяго Костёла, узнесем наши молитвы до Бога Отца. Молимся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Езуса Христа над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апостолаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Молимся, каб уваскрослы Христус стаў для ўсяго свету дарогаю да дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Молимся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло уваскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне уваскрослага Христа. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Боже, Ты праз смерць у воскресення свайго Сына заключыў запавет з чалавецтва. Выслухай нашыя малітвы і ўчынні, каб нашыя ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую вызнаём. Праз Христа, Пана нашага. Боже,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, наполненные великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой Костел адраджаецца до нового життя и отрымливая ділосный пасівак, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору сердца. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі. А асабліва у гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстання. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышиях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышиях. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць і аднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, пра ўсіх нашых парафіянаў. І пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш, за іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы. І яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвятейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа найперш з пашаною успамінаем благословленную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзефа, абранніка найсвятейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава, прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага адсуджэння і давучы да Тваіх выбраных.
Просім Цябе, Божа, моцою свайго благословлення, освяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую і мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целом і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі. Зноў Табе падзяку складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего присягу. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святы, успоминаючи благословленную муку и воскресення, а таксама хвалебное у неба ушестя Езуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем найсвятейшей величи Твоей, з Твоих даров и щедротов ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спогадно и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Абрагама и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Табе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, усемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтар, прадабліча Твоей боскай величы, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цело і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благословленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, усіх памерлых нашых парафіянаў, усіх памерлых з нашых сем'яў, нашых блізкіх. Якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі, просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Христе, пребываць у месце суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благословляеш і нас імі надзяляеш.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супакую дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, и будзе оздоровлена душа. Аллилуйя.
Молимся. Божа, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй айцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. На хвилиночку еще присядьте. Хочу еще сделать пару объявов. Сегодня так само Святая Мша будет о 12 године. Слухайте, ну и правда не ведаю. Пришло больше, чем у минулом году было, и чем, напевно, 2 года было. Калі яшчэ і пандэміі не было, не ведаю, неяк. З аднаго боку, ведаеце, перасталі палохацца і пачалі прыходзіць у касцёл, і тут вось так трошку невядома, ці з гэтага радавацца, ці перажываць, што мы ўжо нічога не баімся. Ну, але пэўная радасць нейкая заўсёды ёсць у сэрцы. Сёння таксама запрашаем на літургію гадзіну, будзем маліцца нешпарамі о 17 гадзіне, а 12, як казаў, таксама будзе святая імша. Таксама трывае навена да Божай міласэрнасці. У аўторак перад вячэрняй святой імшой будзе набажэнства да святога Айцапіма, у чацверг, як звычайна, адарацыя 16 гадзіны. Да вячэрняй святой імшы будзе адарацыя. На гэтым тыдні адмяняюцца усе заняткі і сустрэчы ў парафіяльных групах, супольнасцях. Ну, можа, нейкія там нелегальныя можаце рабіць, святкаваць гэты час. Я хочу яшчэ раз падзякаваць усім тым, хто прычыніўся да таго, каб наша урачыстасць святкавання з мёртвых паўстання Пана была такой прыгожай. Гэта і наш хор, гэта і міністранты, гэта і супольнасці навукатхманальныя, якія таксама учора падрыхтавалі да літургіі прыгожыя словы, прыгожыя ўводзіны. Усіх, напэўна, не ўспомню, не ўзгадаю, каб падудзячыць за тое, што сапраўды гэтая урачыстасць была вельмі прыгожая, вельмі добра учора маліліся. І зараз гляжу на вас, што таксама частка якаясьці ўжо учора вечарам была, не ведаю, як гэта сказаць, учора ці сёння. І некаторыя падыходзілі і казалі, што так хутка скончылася. Я кажу, ну 4,5 гадзіны маліліся, можа і мала каму, ну але можна і по другому кругу, канешне, так. Дзякую ўсім вам яшчэ раз за гэтую малітву. Пасля святой імшы сястра хацела аддаць інтэнцыі да ружанцовых колаў. Сустрэча будзе ў наступную нядзелю. Калі хтосьці яшчэ мае да благаславення стравы прынёс сёння, то вось зараз поблагаславім і пойдзеце святкаваць пазней на абед у сваёй сем'і. Пасля святой імшы гэта таксама падыдзіце, калі ласка, бліжэй алтара. Памятайце гэтыя словы, якія вось былі прыгожыя, які напісаў гэта першае пасланне біскупа Казіміра, якое мы чулі да нас вернікаў, што якая б ні была цемра, заўсёды будзе святло. Віншую ўсіх вас са святам Божага Воскресення. Няхай Воскресення Христовае прынясе ў вашыя сэрцы сапраўдную радасць, любоў, надзею, супакой. Няхай у нашай краіне, у кожным доме запануе мір, святло і братні супакой. Христос воскрес! Примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословение. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благословіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Амен. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднай радасцю,
Няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусам і напастах злого духа. Будь нам обороною, князю войска небесного, мocю Божою, синю пекла сатана, і інших злих духів, які на згубу душу снують по світі. Амінь.